Лятучий університет представляе уводзіную філасофію Владимира Мацкевіча. Тут вам не раскажуць пра тое, як мыслілі вялікія філосафы. Не будуць даводзіць пра тое, у чым насамрэч ёсць прырода чалавека ці як пабудавана грамадства. Гэта серыя размоваў пра мысленне, якое разгортваецца тут і цяпер, і ідзе складаным шляхам пытанняў і адказаў. У папярэднія размовы вы казалі пра тое, што мысленне разгортваецца як пэўная сістэма стасункаў чалавека з нейкім аб'ектам, прадметам, які ён даследуе, з якім уваходзіць у ўзаемадзеянне. І гэта азначае, што сістэма мыслення сама ўключае не толькі ідэальны план ці план ідэальнага, пра які мы казалі мінулы раз, але і чалавека з яго нейкай працай. Ці гэтаксама мы можам аднавіць гісторыю паходжання гэтай фігуры чалавека, які працуе з ідэальным планам. Якраз гэта вельмі і вельмі цікава, і тут размова ідзе не пра чалавека як такога, а пра індывідуальнасць. Індывідуальнасць як пэўная іпастась чалавека. Бо было б наіўным лічыць, што такая рэч, як індывідуальнасць, ад пачатку уласцівая чалавеку. Стрыжневай тэмаю нашай размовы з'яўляецца паўстанне ці генезіс мыслення. Так і варта было б разгарнуць іншую лінію генезіс індывідуальнасці. І тут ёсць велізарная праблема. Праблема, якая тычыцца таксама радыкальнага сумнення. Бо калі мы казалі пра тое, што мысленне паўставала з радыкальнага сумнення ў тым, што мы бачым, як свет нам падаецца і што ён ёсць сам у сваіх праяўленнях не для нас, а сам як такі. Дык вось радыкальнае сумненне ў дачыненні да індывідуальнасці, яно тычыцца таго, што інтуітыўнае ўяўленне пра тое, што кожны з нас мае ўласнае «я», і гэтае «я» і ёсць індывідуальнасць, вось гэтае сумненне напаткала чалавецтва толькі ў 19 стагоддзі. То бок індывідуальнасць як прадмет мыслення, як прадмет аналізу і філасофствавання, гэта досыць новая катэгорія. Да гэтага індывідуальнасці не надавалася такога значення і яе не даследавалі. Чакайце, а рэнесанс? Ці вы хочаце сказаць, што яна тады паўставала, але сама не была прадметам цікавасці? Рэнесанс і рэфармацыя, адначасова разгортваючыяся ў гісторыі эпохі і падзеі, гэта адзін з ключавых момантаў паўстання індывідуальнасці. Ключавых, але не першы, і не апошні момант у тым, што мы называем сёння індывідуальнасцю. Больш таго, задоўга да рэнесансу існавалі індывідуальнасці кшталту Сакрата. Бо вось у папярэдніх размовах я выкарыстаў катэгорыю індывідуальнасці менавіта ў дачыненні да Сакрата, расказваючы пра тое, што меў Сакрат у падмурку, у падставе, калі распачынаў філасофію. І адным з кампанентаў ці адным з інструментаў філасофствавання было тое, што Сакрат мог ставіць пытанне, шукаць адказы сам, абапіраючыся толькі на ўласную здольнасць мыслення. І ў гэтым сэнсе Сакрат можа быць прадстаўлены ў гісторыі як вельмі яскравая індывідуальнасць. І мы ставімся да Сакрата менавіта такім чынам. Гэта яскравая індывідуальнасць. Але гэта Сакрат, гэта хутчэй выключэнне з большасці таго, што існавала і панавала ў старажытнай Грэцыі ў тыя часы. Ці можна параўнаць не толькі колькасна, але і якасна індывідуальнасці асобных людзей, сучаснікаў Сакрата і самого Сакрата. Гэта не абстрактнае пытанне. Гэта пытанне, якое паўстала перад сучаснай філасофіяй менавіта тады, калі з'явіліся першыя спробы разабрацца з гэтым антропным прынцыпам у дачыненні да веды, праўды і ісціны. І ўсё ж мне падаецца, што нават калі ў 19 стагоддзі і пазней з'явілася гэтая цікавасць да індывідуальнасці, ўсё ж гэтае слова ці гэты панятак у розных кантэкстах ён азначае штосьці рознае. Мы кажам пра яскравую індывідуальнасць чалавека, ці мы кажам пра індывідуальнасць як нейкую характарыстыку чалавека датычна мыслення. Я так разумею, што датычна мыслення гэта нейкая спецыфічная характарыстыка, якая можа быць не звязана з тым, што мы называем яскравай індывідуальнасцю ў мастацтве, напрыклад. Тут ёсць пра што падумаць. Больш таго, я думаю, што ў першую чаргу ўсё, што мы ведаем сёння пра індывідуальнасць,
яно і запазычана з літаратуры, з мастацтва. І таму нават вось зараз, разгортваючы гэтую лінію генезіса індывідуальнасці, я і апірацца буду на, хутчэй, мастацкія творы, адносна мастацкія, бо, напрыклад, міфы, міталогія, цяжка яе лічыць непасрэдна мастацтвам, бо яна традыцыйна стваралася людзьмі штучна, але потым бытавала такім амаль натуральным чынам. Таму, вось, каб зразумець гэтую праблему, я пакуль яе нават не паставіў, я толькі кажу, што гэта праблема. Давайте паспрабуем яе зразумець. І, напэўна, першым закідам да разумення індывідуальнасці я б узгадаў фрагмент вялікага раману Томаса Мана «Іосіф і яго браты». І ў гэтым рамане ёсць эпізадычны персанаж. Ён узяты з Бібліі, дзе ён узгадваецца ў сувязі з гісторыяй сям'і Авраама, Ісака і Якуба. Гэта раб, служка Аврааму Еліезер. Еліезер дапамагаў Аврааму, і ён жа ж нібыта служыў і Ісаку. Томас Ман робіць гэты эпізадычны персанаж такой парадыгматычнай асобай, пазбаўленай індывідуальнасці. Ён разважае такім чынам. І Авраам, Ісак і Якуб жылі досыць доўга, і ў кожнага з іх быў служкаю нейкі Еліезер, то бок, напэўна, гэта быў Еліезер Авраамаў, потым яго сын стаўся служкаю Ісака, і яго ўжо, можа, унук там ці хтосьці стаў служкаю Якуба. Томас Ман кажа, што вось гэтыя людзі, гэты персанаж, мала таго, што запазычваў імя бацькі і дзеда, ён меў сцёртую індывідуальнасць. Ён не ўсведамляў сябе такім трансцэндэнтальным персанажам, які служыў ўсёй сям'і Авраамавай. І больш таго, Томас Ман распавядае ці укладае у вусны свайго персанажа расповед пра тыя падзеі, удзельнікам якіх быў Еліезер пры Аврааме, Ісааку і Якубу. І вось сам раман напісаны пра часы Якуба і пра аднаго з сыноў Якуба, Іосіфа. І нібыта у размовах з Іосіфам Еліезер распавядае падзеі часоў Авраама і Ісака як тыя, якія адбываліся з ім. І вось гэтая адсутнасць уласнага «я» у расповедзе пра гісторыю, яна вельмі так моцна паказвае, наколькі чалавек можа адмаўляцца ад сваёй індывідуальнасці, атаясамліваючы сябе з нейкай натуральнай ці звышнатуральнай сутнасцю. Мне якраз падаецца, што так, тут ёсць адмаўленне ад індывідуальнасці як чалавека фізічнай асобы, але індывідуальнасць Еліезера цалкам прысутная. То бок гэта індывідуальнасць проста іншага кшталту. Гэта тое, што аднаўляецца з кожным часам, што адно і тое ж, і гэта таксама штосьці адзінае. Ну вось вы тут зараз і падкрэслілі неадназначнасць і складанасць гэтага паняцця. То бок фізічная сутнасць, фізічная адрознасць чалавека, яго цела і уласцівай гэтаму целу душы інтуітыўна дадзеныя нам ад пачатку. Але калі мы разглядаем сябе, мы гаворым пра сябе, думаем, узгадваем пра сябе з катэгорыямі, якія мы запазычваем з культуры, з тых самых мітаў, з таго, што нам укладаюць бацькі з першых словаў, якія мы засвойваем. І традыцыйныя культуры, так бы мовіць, яны укладаюць у свядомасць кожнага чалавека падабенства з іншым, каб мы не праяўлялі сваю індывідуальнасць, а былі як усе. І вось гэтае упадабленне сябе таму культурнаму тыпу, таму, што належыць быць, з'яўляецца механізмам або сродкам цірання і падаўлення індывідуальнасці ў больш познія часы. Але калі такія культурныя механізмы падаўлення ці сцірання індывідуальнасці ёсць і яны могуць быць досыць паспяховымі, то, напэўна, гэта выводзіць нас і на пытанне пра тое, што калі гэтага магло і не быць. Людзі не мелі справы з такой з'яваю, як індывідуальнасць, індывідуальныя паводзіны, індывідуальныя памкненні і індывідуальныя рашэнні. І калі мы даследуем, кажам, старажытныя народы, паданні, міты, казкі, то мы напаткаем тыя рэшткі сюжэтаў,
у якіх гэтыя часы і прадстаюць як часы неіндывідуальнага чалавека. Індывідуальнасць пачала фарміравацца спачатку як адмоўная рыса ці адмоўная катэгорія. То бок чалавеку ставілася ў віну тое, што ён не такі, як усе. І тое, што ён паводзіць сябе не так, што ён мае нават жаданне памкнення, імпэт не такі, які патрэбны людзям вось гэтай супольнасці, гэтага племені ці гэтай культуры і так далей. І вырвацца вось з таго, што культура традыцыйная навязвае чалавеку схему, шаблон, вобраз «я», якім ён павінен быць. Вось гэта вельмі трагічная, я б сказаў, драматычная гісторыя выхаду індывідуальнасці ў свет праз вось усе гэтыя забароны ці дыктат традыцыі, традыцыйнай культуры і вось гэтага калектывісцкага фарміравання шаблоннага стандартнага чалавека. Больш таго, калі мы узгадваем пра Сакрата як яскравую індывідуальнасць, мы не павінны забывацца пра тое, што пасля сканчэння эпохі антычнасці, дзе індывідуальнасць мела пэўную каштоўнасць, прыйшлі доўгія стагоддзі, калі якраз індывідуальнасць каштоўнасць згубіла. І гэтыя часы, іх па-рознаму называюць не заўсёды справядліва цёмнымі часамі сярэднявечча, тым не менш яны характарызуюцца якраз адмоўнай афарбоўкай катэгорыі індывідуальнасці і, наадварот, ананімнасці. На першае месца выходзіць ананімнасць. Калісьці я быў у Будапешце і ў адным з палацаў, якія наведваюць турысты, там можна ўбачыць фігуру, выяву нейкага манаха з капюшонам такім, без твару і подпіс «Ананімус». Шмат якія творы аўтараў сярэднявечча, яны ананімныя. І вось гэтая ананімнасць аўтарскіх твораў, яна была свядомай, і гэта лічылася чымсьці вельмі правільным. Выказвацца не ад сябе, а ад чаго. Быць часткаю чагосьці, часткаю калектыву. І калі мы паглядзім на велізарную літаратуру, прысвечаную так званаму залатому веку, ці там ідэальнай дзяржаве, ідэальнай пабудове грамадства, якую распачаў яшчэ вучань Сакрата Платон у сваёй Атлантыдзе, звычайна это лічыцца або камуністычнымі антыутопіямі ці утопіямі і так далей, то яны ўсе прапануюць якраз сціранне індывідуальнасці. І ўжо ў практыцы пабудовы нібыта камуністычнага грамадства ў Савецкім Саюзе таксама у выхаванні калектывізму падкрэслівалася вось гэтае сціранне індывідуальнасці і ўпадабленне таму, што культура грамадства лічыць будь такім, як усе, з аднаго боку, ці пераймай вобраз нейкага камуністычнага героя. Я себя под Ленина чищу. То бок, калі не можаш быць як усе, то будь тым, хто ўжо зафіксаваны культурай як пэўны герой. Я спаслаўся на фрагмент з раману Томаса Мана. Я ўзгадаю яшчэ некалькі прыкладаў, каб больш акрэсліць вось гэтую праблематыку індывідуальнасці. Вось глядзіце. Что такое калектыўная адказнасць? Вось калі мы чытаем у старым запавеце пра выпадак, калі Майсей адлучыўся на пэўны час на гару Сінай, каб прынесці запаветы, якія яму Бог надыктаваў, ён убачыў, што за гэты час габрэі стварылі сабе залатое цяля і сталі пакланяцца ідалу. Што робіць у гэты момант Майсей, загадваючы штосьці левітам, якія яму падпарадкоўваюцца. Вось народ адпаў ад Бога, левіты былі разам з народам, пакуль Майсей дзесьці быў, і Бог загадвае Майсею пакараць народ рукамі левітаў, забіваючы ўсіх, хто пападзецца пад руку. Прайсціся па табару намётаў, дзе стаялі габрэйскае племя, якое ішло праз пустыню, забіваючы кожнага, хто пападзецца пад руку. Чаму? От як можна пакараць людзей, віна якіх цалкам не індывідуальная? Бо народ адпаў. А чаму былі пакараныя толькі некаторыя з гэтага народу? Як можна несці адказнасць індывідуальную за віну ўсяго народу? А там не было індывідуальнай адказнасці. Сапраўды, па менталітэту, па культуры тых часоў адказны быў народ. Народ складаецца з мноства людзей, і караецца народ проста памяншэннем гэтай колькасці. А індывідуальнае жыццё нічога не каштуе.
Потым ужо больш позняй часы у рымскім войску практыкавалі такую меру пакарання, як дэцымацыя. Што значыць дэцымацыя? Вось ёсць легіён, ён пацярпеў паразу, напрыклад, то кіраўніцтва загадвае іншым жаўнерам забіць кожнага 10-го. І гэты адзін караецца за віну ўсіх. Гэта жорстка, гэта бесчалавечна выглядае. Але калі мы пазбаўляемся логіцы і аналізе вось гэтых этычных, маральных ацэнак бесчалавечнасці і спрабуем зразумець, на якіх разумных падставах магчыма было ўвогуле такое зрабіць. Магчыма было это толькі тады, калі індывідуальнасць нічога не каштуе. Цікава, што пасля другой сусветнай Ханна Аренд, разважаючы пра калектыўную адказнасць, разважала пра абсалютна зваротны механізм. Пра тое, што калі прымалася калектыўная адказнасць кшталту, мы ўсе вінаваты, то гэта пазбаўляла індывідуальнай адказнасці асобнага чалавека. І яна крытыкавала гэты механізм, які перадае віну на ўсіх і робіць свабодным ад гэтай віны кожнага асобна. Так, я памятаю і пра гэтае разважанне паўсядзённасці зла. А Ханны Аренд гэта таксама падкрэслівае складанасць гэтай катэгорыі і складанасць працы з гэтай катэгорыі, асэнсавання яе і аналізу яе. Простае нейкае наіўнае такое стаўленне да таго, што раз ёсць я, то я ўжо індывідуальны і я ўжо не такі, як усе. Гэта дасягненне сучаснай культуры апошніх 2 стагоддзяў. А да гэтага ішло паступовае фарміраванне вось гэтай індывідуальнасці з усведамленнем правоў чалавека, індывідуальнай адказнасці, індывідуальнай здольнасці і так далей. І гэты шлях ці гэты генезіс быў вельмі непросты. Давайте яшчэ ўзгадаем адну рэч. Вот, напэўна, хоць раз у жыцці кожны адукаваны чалавек чытаў нейкія навуковыя творы, кнігі ці артыкулы. Неважна зараз пра што. Давайте ўзгадаем мову, якой напісаны гэты твор. У традыцыі навуковай мовы карыстацца не катэгорыяй я, а катэгорыяй мы. Гаварыць ад мы. І гэта ўласціва менавіта навуковым творам. І чаму? Таму што навуковы твор накіраваны на тое, каб падаць пэўную пазітыўную веду, а гэта пазітыўная веда падаецца ад трансцэндэнтальнага суб'екта пазнання. А трансцэндэнтальны суб'ект гэта не я індывідуальны. Гэта суб'ект, які прадстаўляе чалавечае культурнае пазнанне. Гэтую працу. І таму гэта мы. Не проста таму, што я знайшоў гэта. Не, я магу прэтэндаваць на пэўныя аўтарскія правы, на гонар першаадкрывальніка, але гэта мы. І зараз тое, пра што я даведаўся першым, это мы ведаем. І я ад імя мы і кажу пра гэта. Вось гэтая мыць, падпарадкаванне сваёй індывідуальнасці трансцэндэнтальнаму суб'екту пазнання, гэта тое, што ўласціва навуцы. А калі мы вернемся да Сакрата і таго пачатку філасофствавання, які закладзены быў у класічны перыяд старажытнай Грэцыі, то мы павінны прызнаць, што філасофія якраз робіцца менавіта ад першай асобы. І філасофскія творы гэта асабістыя, персанальныя творы. Нават у сярэднявеччы, калі шанавалася гэтая ананімнасць, то ўсё роўна выказванні, творы былі персаналізаваныя. Менавіта у плане адказнасці за іх. Таму яны маглі быць памылковыя, але гэтыя памылкі маглі суправаджацца спасылкамі на Біблію, на Арыстоцеля там і так далей, але ж ты адказны за тое, што ты памыляешся. Спачатку паўстання індывідуальнасці, ці не спачатку, а доўгі працяглы час, а яно тычылася менавіта адказнасці. І вось, калі мы пераходзім ад старога запавету да новага запавету, то адной з велізарных інавацыяў манатэізму новага запавету было тое, што суб'ектам стасункаў, камунікацыі, узаемадзеяння Бога і людзей станавіўся не народ, абраны народ ці прызначаны для стасункаў з Богам, а на першы план высоўвалася асоба, калі Бог станавіўся асабістым. І тады з'явіліся яскравыя вось гэтыя персоны. Персоны, якія гаварілі ад сябе
і неслі адказнасць за тое, што яны робяць. Калі мы возьмем папярэднія часы і стары запавет, то ад калектыўнай адказнасці абранага Богам народу, габрэяў, пераход вось да гэтых новазапаветных адносінаў Бога і чалавека праходзіць праз эпоху прароку. Прарокі ўжо выступаюць у Бібліі пад уласнымі імёнамі і гавораць самі, і кнігі ў іх самастойныя, і прамовы, якія яны робяць, казанні самастойныя, але яны гавораць ад імя Бога. Усё яшчэ не ад уласнага імя. І гэта не філасофія. Філасофія пачынаецца тады, калі Сакрат гаворыць тое, што ён прыдумаў сам. Ці дадумаўся сам, ці тое, што паходзіць ад яго індывідуальнасці. Вось мяне ўсё ж цікавіць, як гэта працуе, як звязана вось гэтае разуменне індывідуальнасці, адказнасць за свае словы і гэтак далей з працай у ідэальным плане. Адна з цяжкасцяў нашай з вамі размовы у тэмпах. Вы заўсёды спяшаецеся атрымаць адказ, а я прыкладаю велізарныя намаганні, каб замарудзіць адказванне на пытанне, бо простых адказаў, калі нават яны ёсць, простыя адказы не задавальняюць філосафа, і не толькі філосафа, любога мыслячага чалавека, бо яны спрашчаюць і не даюць паўнаты адказу. Так я не прашу просты адказ, я давайте, прашу рухацца ў гэты бок. Я і рухаюся ў гэты бок. Вось глядзіце, сучасны чалавек, які жыве ў эпоху правоў чалавека, падкрэслівання яго індывідуальнасці, пашаны унікальнасці індывідуальнасці, адпаведна з гэтым меркавання індывідуальнага, думае, што дастаткова быць індывідуальным і унікальным, каб мець права на сваё меркаванне і не лічыцца з іншымі. Сваё меркаванне становіцца, так бы мовіць, знакам індывідуальнасці. Паглядзіце на маеўтыку Сакрата. Сакрат у размове замаруджваў адказы на пытанні. Ён пытаўся, а потым чакаў, што яму адкажа субяседнік, сумняваўся ў гэтым адказе, выварочваў гэты адказ у новае пытанне і зноў пытаўся, імкнучыся дайсці да нейкага пункту, да нейкай высновы, якую таксама не вельмі прызнаваў ні за веду, ні за ісціну, не мог адмаўляць у тым, што гэты адказ можа быць праўдай. Праўдай як суб'ектыўным меркаваннем. І маеўтыка Сакрата, ці дыалог сакратычны, палягае ў тым, што Сакрат, як філосаф, усведамляе, што тое, што ён ведае, тое, што ён мяркуе, паходзіць ад яго індывідуальнасці, ад Сакрата самого. Але ён ніколі не схільны лічыць гэтае індывідуальнае меркаванне ні праўдай, ні ісцінай, ні тым больш ведай. Ён выпрабоўвае кожнае сваё меркаванне. Ён выпрабоўвае у дыалогу ў гэтым метадзе маеўтыкі і іроніі. То бок выварочвання адказаў у іншы бок ці разгляданне атрыманых адказаў з іншага ракурсу. Часта гэтае выварочванне яно і прымае форму смеху. Таму вось два метада, якім карыстаўся Сакрат у сваіх дыалогах. Гэта маеўтыка, практыка задавання пытанняў нават у тым месцы, дзе адказы выглядаюць відавочнымі. Вось гэтая адмова ад відавочнасці першая частка, уласцівая менавіта маеўтыцы, а выварочванне ўжо не вельмі відавочных выказванняў. Гэта ўжо іронія. Потым гэта было аформлена ў іншых лагічных формах Арыстоцеля, у тым ліку і ў такія формы, як доказ ад праціўнага. Але ж тым не менш, глядзіце, што адбываецца. Сакрат ведае, што яго меркаванне, толькі яго, яно паходзіць ад яго асобы, яно персанальнае, і ён ніколі не задавальняецца гэтым персанальным меркаваннем, ён практыкуе выпрабоўванне гэтага меркавання ў дыалогу з усведамленнем гэтых метадаў, маеўтыкі і іроніі. І вось гэтую здольнасць ці вось гэтую практыку выпрабавання ўласных меркаванняў згубіў сучасны масавы чалавек. Індывідуальнасць ён запазычыў з культуры. Шмат герояў удзельнічала ў тым, каб сённяшні звычайны чалавек набыў індывідуальнасць, набыў права на ўласнае меркаванне. Гэта наш здабытак.
Але наша страта ў тым, што мы гэтае меркаванне не выпрабоўваем. Мы разучыліся выпрабоўваць гэтае меркаванне. І каб іх выпрабоўваць, не абавязкова карыстацца метадамі менавіта Сакрата, маеўтыка і іроніяй, але яны ў тым ці іншым варыянце ўсё роўна зводзяцца да дыалогу, да дыялектыкі і размовы. Філасофскай размовы, у якой мы тым ці іншым чынам выпрабоўваем свае меркаванне. І вось гэтае выпрабаванне меркаванняў, выпрабаванне сваіх пачуццяў, ацэнак, высноваў, да якіх мы прыходзім, гэта ўласціва не кожнай размове, не кожным стасункам чалавека з чалавекам, а ў першую чаргу філасофіі. Філасофіі і мастацкай літаратуры, ці ўвогуле мастацтву. І з мастацтва мы менавіта і запазычваем каштоўнасць індывідуальнасці. Нават у міфалогіі яшчэ розных народаў, не толькі старажытных грекаў, адмоўныя персанажы мелі ўласныя імёны. Менавіта адмоўных персанажаў мы в першую чаргу ведаем па імёнах, і ўжо потым імёны набываюць гістарычныя асобы, якіх мы ведаем з часоў восевага часу, павароту гэтага да сучаснасці. А да гэтага ўласныя імёны мелі трыкстэры, злачынцы, тыя, хто выступалі супраць волі багоў, супраць традыцыі, супраць калектыву і так далей. Усе як усе, а вось гэта як пачвара. І вось гэтую пачвару і называлі. Называлі там, скажем, Праметея, які не паслухаўся алімпійскага кіраўніцтва, начальства і паводзіў сябе так, як трэба. Ці Дыдал, які працаваў сабе рамеснікам пры двары царя Міноса, а потым захацеў свабоды уласнай. І такім чынам набыў часткова індывідуальнасць. І вось першапачаткова індывідуальнасць характарызавалася менавіта адмоўнымі рысамі, як трыкстер, злачынца ці хтосьці яшчэ. І толькі вось зноў праз сюжэты, ўжо фабулу, трагедый старажытна-грэцкага афінскага тэатру мы маем змену стаўлення да індывідуальнасці. Пачатку індыферентнай. Вось якім героем з'яўляецца той самы цар Эдіп ці нейкія іншыя персанажы, адмоўным ці станоўчым. Трагізм большасці персанажаў старажытных грэцкіх сюжэтаў, ён палягае ў тым, што, па-першае, глядач не можа проста так вызначыцца з ацэнкаю гэтага персанажу. Ён добры ці дрэнны. З аднаго боку, ён забіў бацьку, ён вступіў у злачынную сувязь з маці, ён наклікаў бяду на цэлы горад, які зрабіў яго царём. З аднаго боку. З другога боку, ён змагаецца з рокам, з лёсам, з вызначанасцю. Ён паводзіць сябе як бунтарь, ужо ў больш станоўчым такім выглядзе, чым гэта было ў мітах пра трыкстэраў. І вось гэтая змена этычнай ацэнкі індывідуальнасці здабытак класічнай Грэцыі. Потым ён быў на пэўны час забыты, гэты здабытак, і аднавіўся ён толькі ў часы, пра якія вы мне нагадалі, у часы Рэнесансу і пратэстантызму ці рэфармацыі. І гэта новы этап у станаўленні генезісе індывідуальнасці. Больш таго, карані нашага сучаснага стаўлення да гэтай катэгорыі індывідуальнасці яны менавіта ў Рэнесансе і рэфармацыі палягаюць, а не ў старажытнай Грэцыі. Старажытная Грэцыя зрабіла магчымай філасофію праз паўстання індывідуальнасці, але не назаўсёды і для невялікай колькасці людзей. Зноў жа я нагадаю ўжо не літаратурны, не мастацкі нейкі сюжэт, а пастаўлю пытанне. Вось як нам, сучаснаму чалавеку, зразумець такую з'яву, як рабства у культурнай, цывілізаванай Грэцыі і Ріме? Только асудзіць. Асудзіць это ладно, это ацэнка. А зразумець. Зразумець і патлумачыць сябе і іншым. Вось як культурныя, разумныя, этычныя людзі маглі такім чынам ставіцца да рабства. З аднаго боку, пра рабоў казалі, што гэта не людзі, а гаваркія прылады, а з другога боку, рабства гэта не уласцівасць чалавека. То бок, вось калі мы берем масла ці жеребца і так далей, прымушаем яго працаваць, нібыта гэта наканаванне гэтых жывёлаў. Чалавек быў не наканаваны да рабства. Чалавека маглі зрабіць рабом.
Ну, напрыклад, калі ён патрапляў у ваенны палон, ці яго прадавалі ў рабства. І вось глядзіце, што адбываецца. Быў чалавек як чалавек, і раптам стаў гаваркой прыладаю. Ён страціў чалавечыя якасці. І гэта было цалкам натуральна і для Сакрата, і для Платона, і для Арыстотеля, і для астатніх. Для людзей вельмі прасунутых у філасофіі. Той самы Платон патрапіў у палон у Сіракузы, і яго прадавалі ў рабства. Ён быў рабом пэўны час. І ён дазваляў ставіцца да сябе як да гаваркой прылады. Як гэта ўкладаецца ў свядомасць? То бок вы кажаце, што ў пэўны час людзі маглі ставіцца да страты індывідуальнасці як пэўнай сітуацыі. Вось тут у мяне ёсць індывідуальнасць, а тут няма. Ну да. І вось давайте мы не будзем адказваць, як гэта было магчыма ў свядомасці старажытных грекаў. Давайте мы ўзгадаем нашыя часы. Людзі з абмежаванымі магчымасцямі. Вось страціць свабоду, страціць індывідуальнасць, будучы прададзеным у рабства у старажытнай Грэцыі, чымсьці падобна. Ну, як чымсьці? Не цалкам, это аналогія таксама. Можна упадобіць гэта, ну, напрыклад, страце рукі, ці там нагі. І чалавек становіцца калекаю. Першапачаткова гэта так і называлася – калека. Ну, ты ж не станеш патрабаваць ад сябе самого, будучы аднарукім, таго, што ты патрабаваў бы ад сябе, маючы абедзве рукі. Так і чалавек прымаў, калі яго прадавалі ў рабства, ён адмаўляўся цалкам ад уласнай волі. Прычым, ну, не то, што добраахвотна, пад прымусам, але ён прымаў гэта як натуральную з'яву, як, скажам, страчаную руку там ці страчаны зрок. І доўгі час людзі, якія праз хваробу ці траўму гублялі частку сваіх здольнасцяў, яны пачыналі ставіцца да сябе як недзеяздольных. Потым слова калека, як адмоўнае клеймо над такім чалавеку, змянілася больш нібыта нейтральным словам інвалід. Ад французскага невалідны, недзеяздольны, негодны да вайсковай службы, напрыклад. Гэта ўжо змена паняццяў, катэгорыяў і стаўлення з цалкам адмоўнай катэгорыі калека, ну, на нейкую больш нейтральную. Але гэта нейтральнасць таксама ўсё яшчэ ўтрымоўвае вось гэта негатыўнае стаўленне. Да? Пакуль мы не ўсвядомілі і не навучыліся самі, не навучылі ўсіх ставіцца да людзей не як да калекаў і інвалідаў, а да людзей з абмежаванымі магчымасцямі. Магчымасці ў чалавека могуць быць абмежаваныя, а правы не. І ён мае тыя ж самыя правы, тыя ж самыя патрэбы, тыя ж самыя паўмкненні. І да яго трэба ставіцца, як да паўнавартаснага чалавека. То бок, няма страты вартасці праз страту фізічнай здольнасці, это раз, а праз сацыяльны статус. І вось гэта значна складаней. Складаней зразумець, што ты згубіў сацыяльны статус, і ў гэтым сэнсе ты становішся непаўнавартасным. Ну, напрыклад, быў працаздольным чалавекам з высокім заробкам і так далей, выйшаў на пенсію, ну і ўсё, дажывай сабе. Вось страта сацыяльных магчымасцяў значна складаней усведамляецца нават сучасным чалавекам, чым страта фізічных магчымасцяў. З фізічнымі больш-менш, ну, прасунутая, так скажем, частка сучаснага грамадства ўжо лічыцца. У нас няма адмоўнага стаўлення да гэтага. А ў грэкаў нават проста прадажа чалавека ў рабства ператварала гэтага чалавека з індывідуальнасці ў прыладу. Ён губляў не толькі вось гэтую катэгорыю індывідуальнасці. Ён ужо пачынаў сябе ўсведамляць як прыладу іншага чалавека, адмаўляючыся ад усяго, што чалавеку нібыта прысутна ў свядомасці сучаснікаў нашых. Волі, жаданняў асабістых, памкненняў, ну і рашэнняў, прыняцця рашэнняў. Так што все гэтыя аспекты і чыннікі мы павінны ўлічваць у генезісе індывідуальнасці і ў разуменні таго, чым ёсць індывідуальнасць і ў старажытнай Грэцыі, і ў часы Рэнесансу і рэфармацыі. Ну і ўсё гэта нам патрэбна ўсведамляць, разумеючы наш час, нашу эпоху.